Бернардынскі касцёл у Гародні – самы стары каталіцкі храм з усіх існуючых у горадзе. Быў закладзены яшчэ ў 16 стагоддзі, неаднакроць разбудоўваўся, дабудоўваўся, у асноўным у 17-18 стагоддзях, што склала ў суме каля 150 гадоў. Ягоная адметнасць, якая адразу кідаецца ў вочы, выключнае месца ў тапаграфічнай структуры горада. Пастаўлены на высокім Нёманскім беразе, ён да сённяшняга дня застаецца архітэктурнай дамінантай гістарычнага цэнтра. Гарадзенскім каталікам удалося захаваць яго функцыю храма нават у цяжкія расейскія царскія і савецкія часы, і таму ў ім застаўся аўтэнтычны гістарычны інтэр'ер. Пра гарадзенскі бернардынскі касцёл экскурсаводы распавядаюць, што гэта самы стары касцёл з усіх захаваных у горадзе і што будавалі яго не менш як 1,5 стагоддзі. На знакамітай выяве панараме Гародні з гравюры 1568 года яго яшчэ няма, там паказана шыбеніца, месца, дзе каралі асуджаных злачынцаў. Мала хто ведае яго сапраўдную афіцыйную назву. Касцёл адшукання Святога Крыжа усе ў горадзе называюць бернардынскім. Таксама малавядомая гісторыя ордэна бернардынцаў. Чаму іх называюць, напрыклад, абсервантамі? Якую такую асаблівую місію яны выконвалі ў нашых краях, дакладней на ўсходніх землях былой Рэчы Паспалітай. Мала хто ведае, што нягледзячы на добрую захаванасць, бернардынскі архітэктурны комплекс далёка не поўны. Бо знік размешчаны праз дарогу бернардынскі жаночы манастыр. Ягоная гісторыя таксама непростая. Ад шодрых фундацыяў у часы Рэчы Паспалітай да пераўтварэння ў праваслаўны манастыр пад уладай Расеі. Увогуле, хто такія бернардынцы? Чым у нас займаліся, якую асаблівую місію выконвалі, як закараніліся ў Гародні, як стваралі унікальны архітэктурны комплекс, якім быў ягоны лёс. Пагаворым пра ўсё ў Гародні на самым адхоне Нёманскага берага. Гісторыя гарадзенскіх бернардынцаў пачалася ў канцы 15 стагоддзя, яшчэ да таго, як гэты ордэн быў афіцыйна зацверджаны папам рымскім. Ордэн заснаваны святым Бернардам, які паходзіў з італьянскага горада Сіены. Афіцыйная назва Ordo Fratrum Minorum Regularis Observantia, ордэн меншых братоў рэгулярнай абсервацыі. Называць яго бернардынскім пачалі ў Кракаве 15 стагоддзі, калі там быў закладзены першы касцёл гэтай арганізацыі. Так было называць прасцей замест вымаўлення доўгай афіцыйнай назвы на латыні. Бернардынцы належаць да гэтак званых манахаў-абсервантаў, што азначае асабліва строгае і дакладнае выкананне правілаў і абрадаў манаскага жыцця. Іх арганізацыя зарадзілася і выйшла з больш старажытнага ордэна францысканцаў. Афіцыйна зацверджаны як асобны ордэн папам Львом IX у 1517 годзе. Апранаюцца бернардзінцы ў сутану цёмна-шэрага колеру з капюшонам, носяць плашч, пояс з белай воўны. Галоўным полем дзейнасці ордэна стала Рэч Паспалітая. Спецыяльным заданнем бернардынцаў была місійная дзейнасць сярод праваслаўных на ўсходніх землях дзяржавы, менавіта ў Беларусі, Літуве і ўкраіне. Лічыцца, што першы драўляны кляштар у Гародні фундаваў у 1494 годзе вялікі князь Александр Казіміравіч, але больш пэўная фундацыя Стэфана Баторыя у 1586 годзе. Будова мураванага кляштара, пазней касцёла, пачалася ў канцы 16 стагоддзя і ў пачатку 17 у 1618 годзе навюткі касцёл узвышэння Святого Крыжа быў асвечаны. Неаднаразовыя адбудовы, дабудовы пасля пажараў, разбурэнняў паступова склаліся ва ўнікальны комплекс помнікаў архітэктуры розных стыляў, якія змянялі адно другога на працягу стагоддзяў. А праз дарогу ад 1621 года пачаў дзейнічаць жаночы бернардынскі кляштар з касцёлам. У 1854 годзе расійскія ўлады прыстасавалі яго пад праваслаўны Барысаглебскі манастыр. Разбураны падчас Другой святовай вайны,
быў зраўняны з зямлёй дзеля будаўніцтва абласнога драмтэатра. Комплекс мужчынскага манастыра пацярпеў ад вайны не так моцна, хутка быў адноўлены і працягвае служыць да сённяшняга дня. У 2018 годзе адсвяткаваў 400годдзя кансекрацыі асвячэння. У 1990 годзе будынак кляштара быў вернуты рымска-каталіцкай царкве, і ў ім знаходзіцца вышэйшая рымска-каталіцкая духоўная семінарыя. Комплекс бернардзінскага касцёла і кляштару Гародні унікальны в многіх адносінах. І в адносінах архітэктуры, і ў сэнсе захаванасці знешняга аблічча і інтэр'ера, і ў сэнсе кампазіцыі. Усе касцёлы барочныя у Гародні, якія збудаваны в 17-18 стагоддзі, будаваліся ў умовах горада, в умовах цеснай забудовы. Яны абмежаваныя для агляду. Выбіраліся лепшыя пляцы, але вакол гэтыя пляцы былі аточаныя будынкамі. Затое бернардзінскі касцёл ставіўся на гары, на верхняй тэрасе Нёмана. Тут быў схіл, з'езд да моста, і ён адзіны фактычна касцёл у горадзе, які мае перад сабой адкрытую прастору, і ён даступны для агляду. Другая унікальнасць яго ў тым, што гэта самы старажытны касцёл, які захаваўся у Гародні. І трэцяе, можа быць, самае цікавае, што гэты касцёл будаваўся больш чым 1,5 гадоў і спалучыў у сабе ўсёй этой кампазіцыі 4 архітэктурныя стылі: готыку, рэнесанс, барока і ракако. Асвечаны сам касцёл быў у 1618 годзе, лічыцца помнікам ранняга барока. Ад гатычных часоў засталіся стрэльчатыя вокны на паўночным фасадзе, контрфорсы, таксама на паўночным, на ўсходнім фасадах. Засталіся таксама ад рэнесанса такое плоскаснае вырашэнне, это класічнае, падобна на пілястры. Таксама кляштар, который будаваўся практычна адначасова з касцёлам, мае выразныя рэнесансныя рысы. Потым уже дабудоўваўся касцёла, галоўны яго аб'ём, такі двускатны дах цэнтральнага нефа і такія паніжаныя аднаскатныя пакрыцці нефу бакавых. Дабудоўваўся ўжо ў 17 стагоддзі, атрымалася барочны фасад, барочны інтэр'ер касцёла, і ў 18 стагоддзі дабудоўваліся два верхнія ярусы званіцы, і яны ўжо зроблены ў стылі ракако. Цэнтральны галоўны ўваход у касцёл, ён размешчаны строга па цэнтральнай осі сіметрычнай храма. А затое ўсё афармленне фасада, вся архітэктура фасада трохі змешчана ўлева. Это зроблена спецыяльна для таго, каб гарманізаваць фасад званіцы, якая была пазней дабудаваная. Нібы такая тонкая дэталь, а якое адчуванне? Это гаворыць пра тое, што яны перад будаўніцтвам прамалёўвалі ўсё ў маштабах, глядзелі, вымяралі, вельмі уважліва да гэта адносіліся. І кампазіцыя гэтага комплексу вельмі цікавая. Яна кляштар уяўляе сабой замкнуты прамавугольнік, там ёсць унутраны дворык, планіроўка кляштара калідорная, калідор ішоў уздоўж унутранай сцяны па ўсяму перыметру. Вось. Там ён быў зачынены, ты кляштар, у 1852 годзе царскімі уладамі, а з 1990 года тут працуе вышэйшая каталіцкая семінарія. Самае важнае, што гэты касцёл, ён ацалеў у многіх сваіх кампанентах. Ацалелі інтэр'еры, ацалелі алтары 17-18 стагоддзя. І звяртаю ўвагу, напрыклад, вельмі ашчадна зроблены тут нішы. Ствараюць трохугольнік, нішы са скульптурамі ствараюць трохугольнік. Это такая кампазіцыя, якая таксама ужыта ў касцёле езуіцкім. Першае ўражанне, калі ўваходзіш у храм, это адчуванне, аднак, духа гісторыі. Вот эта уласцівасць аўтэнтычных помнікаў, асабліва там, дзе захаваліся інтэр'еры даўнія. Асноўнае аздабленне гэтага інтэр'ера, которое тут ацалела, належыць да 18 стагоддзя. Но і багатае, і адначасова, на маю думку, не перанасычанае дэталямі.
Сама композиция костела такая классичная, трехнефная базилика. Храм поделенный двумя шерагами слупов, 6 слупов поделяют на 3 таких продольные частки нефы. Центральный неф, нефы 2 боковые, паўднёвы и паўночный. И выкарыстана у аздабленні самые разные техники. Это и лепка, это разьба по древу, это драўляная скульптура. А в 18 стагоддзі, дакладней, в 1788 годзе, мастакі дапоўнілі яшчэ гэта манументальнымі роспісамі. Вот цікава, напрыклад, на арках паўднёвай верхняй часткі над аркамі паўднёвай сцяны цэнтральнага нефа і над аркамі паўночнай сцяны цэнтральнага нефа размешчаны ў нішах выявы евангелістаў і дзяржаўных дзеячоў Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Вот абмонка выкананы ў стылі класіцызму з партрэтамі евангелістаў у авалах, такіх авальных рамках. Гэта таксама разьба па дрэву. Выкарыстаны карынскі ордэр у афармленні інтэр'ера, і вось галоўныя абразы, галоўныя малюнкі, яны аточаныя, аблямованыя гэтымі калонамі, гэтымі порцікамі, што стварае вельмі цікавае ўражанне. У храма вельмі далёка высунутая апсіда. І, дзякуючы гэтаму, ёсць магчымасць размясціць вялікія окны з вітражамі. І асвятляецца галоўны алтар, таксама аздоблены порцікамі карынскага ордара. Таксама, як у знешнім абліччы гэтага храма, спалучэнне розных стыляў не стварае дысгармонію, а наадварот стварае ўражанне адзінага ансамбля. Асаблівую каштоўнасць у гэтым касцёле складае ансамбль ларэтанскай капэлы. Уваход размешчаны злева ад галоўнага ўвахода. Гэта лічыцца весь гэты ансамбль адным з найбольш каштоўных твораў манументальнага мастацтва Беларусі 18 стагоддзя. Цэнтральная кампазіцыя «Святая сям'я», выявы 4 евангелістаў, выкарыстоўванне розных такіх элементаў. Цікава наверсе кампазіцыя «Путчі», якія нібы заблыталіся в арнаменце карынскага ордэна, трымаюць у руках обруч люстры. І разьба па дрэву, і скульптура. І гэтай калоны ўсё дапасавана і стварае вельмі цікавы ансамбль, што самае галоўнае, гэта ансамбль аўтэнтычны. У 17 стагоддзі, дакладней у 1621 годзе, насуперак кляштара касцёла бернардзінаў быў збудаваны жаночы кляштар бернардзінскі і касцёл бернардзінак. Ён існаваў да Другой святовай вайны. Это быў трошкі меншы касцёл іншага плану, аднанефны. Галоўны фасад стварала званіца. На месцы касцёла зараз стаіць драматычны тэатр. Касцёл быў аточаны агароджай. Была вельмі нестандартная дабудова кляштара, які стаяў перад галоўным фасадам. Але ў 1854 годзе царскія ўлады забралі у каталіцкага касцёла гэты кляштар і ператварылі ў Барысаглебскі праваслаўны манастыр. Былі зменены трохі кампазіцыя, галоўны фасад быў зменены, а пасярэдзіне нефа быў пастаўлены такі купал у псевдарускім стылі, каб надаць прыкметы таго, што гэта руская праваслаўная царква. У гады Другой святовай вайны кляштар быў у руінах пасля нямецкіх бамбардыровак, і руіны гэта пасля вайны зняслі, і в 1984 годзе на месцы гэтага кляштара бернардынак паставілі гарадзенскі абласны драматычны тэатр. Вельмі цікавая пабудова, якая засланяе, напрыклад, новы замак, якая стаіць насуперак бернардзінскага касцёла і кляштара. І гэта ўспрымаецца як спроба савецкіх архітэктараў перамагчы у спаборніцтве архітэктурным сярэднявечных і навачасных архітэктараў гародні. Это была такая дэманстрацыя перавагі савецкага ладу, савецкай архітэктуры. Ну, называем мы яго такі псевдагрузінскі стыль. Это такая пачвара. Атрымалася не перамога, не спаборніцтва з архітэктурай сярэднявечна-навачаснай, а ўварванне у ансамбль горадабудаўнічы, які складаўся стагоддзямі, вельмі грубая, вельмі непрыгожая, неэстэтычная. Фактычна вот это весь ансамбль гістарычны, які фармаваўся з 12 па 18 стагоддзя, быў вельмі груба парушаны вот этим камуністычным умяшаннем. І фактычна вот этот тэатр, это таки оказалася не дэманстрацыяй перавагі савецкага стыля жыцця, а дэманстрацыяй савецкага таталітарызму. Гародню немагчыма ўявіць без бернардынскага касцёла, які дамінуе над усёй правабярэжнай часткай горада.
Калі ў 2017 годзе бура нахіліла крыж на ягонай вежы, гарадзенцы перажывалі. Праязджаючы праз стары мост, углядаліся вокны аўтамабіляў і аўтобусаў, пакуль зноў ён ненапраўлены стаў проста як раней праз стагоддзі. Бернардынскі архітэктурны ансамбль – выдатны прыклад прафесіяналізму гарадзенскіх архітэктараў, які праявіўся між іншым у павазе да працы папярэднікаў, у здольнасці падпарадкаваць уласныя творчыя амбіцыі агульнай гармоніі. Кожны працягваў працу папярэднікаў, а не ламаў яе. Рэнесанс працягваў готыку, барока працягвала рэнесанс і готыку, тое ж было з ракако. Для мяне самае кранальнае ў гарадзенскіх бернардынах – гэта атмасфера даўніны, менавіта пах гісторыі. Ён прысутнічае ва ўсіх старэйшых гарадзенскіх касцёлах, фарным, бернардзінскім, францысканскім. Паспрабуйце пабываць за адзін дзень ва ўсіх трох, і вы адчуеце атмасферу старадаўняй гародні яшчэ дарасейскую, парадна-ўрачыстую фарным касцёле і больш прытульную, сціплую ў бернардзінскім і францысканскім. Будынак абласнога драматычнага тэатра на месцы былога жаночага манастыра бернардзінак успрымаецца як спроба савецкіх архітэктараў пераўзысці даўніх гарадзенскіх творцаў. Задумаўся велічны арыгінальны будынак, атрымалася бетонная грамадная спаруда, грубае ўварванне ў гістарычны архітэктурны ансамбль. Будынак гарадзенскага драмтэатра часам паказваюць па беларускім тэлебачанні як сімвал гародні, а на самой справе гэта сімвал камуністычнага варварства.